Расія хоча пабудаваць завод беспілотнікаў у Беларусі, а ў Менску кветкавы ажыятаж. Цягам на бліжэйшыя гадзіны самыя цікавыя навіны і найважнейшыя падзеі чацвярга, 6 сакавіка. Для вас працуе Алей Залеўскі. Шчыра вітаю, гаспадарства. І пачынаем. Гістарычны, паваротны, як толькі не акрэслівалі еўрапейскія палітыкі, сённяшні экстрэны саміт у Брусэлі, які меўся даць адказ на галоўнае пытанне, менавіта, якім чынам будзе арганізавана бяспека кантынента пасля адмовы ЗША несці адказнасць, у тым ліку вайсковую. За гэты рэгіён ужо вядомы памер фінансавых уліванняў на пераўзбраенне. Гэта 800 мільярдаў еўра. Мой калега Алесь Сіліч знаходзіцца на месцы падзей у Брусэлі. Алесю, як цяпер еўразвязь будзе бараніцца і якое месца ў новай архітэктуры Еўропы адводзіцца Беларусі? Добрый вечер. Ну, слово «Беларусь», коли сегодня гучало, то, вядома, выключно ў негатыўным кантэксце Беларусі. Толькі аднойчы згадаў прэзідэнт Літоўскай рэспублікі Гітанас Наўседа, а сам прэм'ер-міністр Польшы Туск. Яго дакладнае слово мы пачуем трішку пазней. А на парадку дня гэтага экстраннага саміту кіраўнікоў дзяржаў чальцоў Еўрапейскага звязу ўсяго два пункты, што бывае вельмі рэдка, гэта Украіна і еўрапейская бяспека. В отказ на решение американской администрации спынить военную и финансовую допомогу Украине, Европейский Союз рисует свой уласный план, и который я готовлю журналистам у присутствии и президента Евросовета Антония Кошты, и украинского лидера Владимира Зеленского, а лучшего президента Еврокомиссии Урсуля фон дер Ляйен. Давайте послушаем ее. План пераўзбраення Еўропы прадугледжвае да 800 мільярдаў еўраў на інвестыцыі ў абарону. І гэта мусіць даць дзяржавам-чальцам еўразвязу не толькі бюджэтную прастору для фінансавання сваёй уласнай абароны, але і магчымасць інвеставаць ва ўкраінскую абаронную прамысловасць, тым самым паляпшаючы вайсковы патэнцыял, які адразу ідзе ва ўкраіну. Пераўзброіць Еўропу, пераўзброіць еўрапейскі звяз, але таксама належным чынам узброіць Украіну ў яе экзістэнцыяльнай борьбе за свой суверенитет и территориальную целостность. Тут у кулуарах многие коллеги называют астрономичную для Европы сумму 800 миллиардов евро занадто амбициозной. Але 650 миллиардов из них плануется собрать не одразу, а только 54 годов. А заставшиеся 150 миллиардов – это кредиты, якія, по-першае, придется вертать у будущее, а по-другое, значная частка гэтых грошей прызначана не для Украины, а для краінаў чальцоў Еўразіі. Украина, што ў бліжэйшы час павінна атрымаць 7 мільярдаў еўраў. Прынамсі, такую лічбу агучыла вярхоўны прадстаўнік Еўразіазу па замежных справах і палітыцы бяспекі Кая Калас. Але тым не менш план Еўракамісіі прыняты да разгляду і абмяркоўваецца менавіта зараз у гэту хвіліну у сценах гэтага будынку. Што вельмі важна, сёння лідары ўсіх 27 краінаў чальцоў Еўрапейскага звязу де-факта упершыню абмяркоўваюць пытанне гарантыі бяспекі для Украіны. Тое, што сапраўды турбуе украінскае кіраўніцтва і пра што прэзідэнт неаднаразова спрабаваў гаварыць у мінулую пятніцу ў авальным кабінеце ў Вашынгтоне. Што ж датычна нашай краіны, то ўзгадвалі пра Беларусь у кантэксце пагрозы, якую адчуваюць яе суседзі. Я таксама буду казаць пра тое, што ёсць патрэба, калі не сёння, то дакладна заўтра, падумаць пра павелічэнне прысутнасці еўрапейскіх натаўскіх войскаў на мяжы з Расіяй і Беларуссю. Узнялі сёння тут таксама тэму замены амерыканскай ваеннай тэхнікі, якая не дапаступіла на поле боя ва ўкраіне. Сярод іншага стала вядома, што фірма Eutelsat, еўрапейскі канкурэнт спадарожнікавай службы Ілона Маска, зараз ідзе актыўныя перамовы з Еўразвязам. Ну і ў самым канцы агучу некалькі лічбаў гэтага саміту. За апошнія 5 гадоў агульныя выдаткі дзяржаў-чальцоў Еўразвязу на абарону выраслі больш на 30%, склаўшы сумму 326 мільярдаў еўро. Это прыкладна 2% сярэдняй лічбы валавага унутранага прадукту. А с початку военной агрессии России супраць Украины Еўразвяз выделил амаль 135 миллиардов евро у падтрымку Украины и ее народа. Олесь.
Так, дзякуй вялікі, Алесь Сіліч з Брюсселя. Мы застаемся ў тэме. Прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон назваў Расію пагрозаю для ўсёй Еўропы, а таксама заклікаў краіны ў развязу да ўзбраення. Падрабязнасці і рэакцыі на гучную заяву французскага лідара ў матэрыяле Яна Федаровіча. Сустрэча міністраў абароны Польшчы і Украіны ў Варшаве. Владыслаў Касіняк-Камыш выказаў спадзеў, што патэнцыйныя перамовы паміж ЗША і Украінай змогуць прывесці да справядлівага міру, а таксама запэўніў свайго калегу Рустэма Умерава ў далейшай вайсковай падтрымцы з боку Польшчы. Будзем падтрымліваць Украіну, будзем дапамагаць, працягнем лагістычнае забеспячэнне, тое, што робіць хаб у Ясёнцы, тое, што адбываецца на тэрыторыі Польшчы. Навучаем украінскіх жаўнераў. Польшча ёсць лідарам гэтага працэсу. 28 000 жаўнераў прайшлі навучанне на нашай тэрыторыі. Пра падтрыманне ўкраіны і ЗСУ казаў у сваім тэлезвароце і прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон. Ён заявіў, што Расія ўяўляе з сябе пагрозу для ўсёй Еўропы. Мы павінны больш узброівацца, павышаць узровень нашай абароны, і гэта робіцца дзеля міру, дзеля стрымлівання. У гэтым аспекце мы застаемся адданымі НАТО і нашаму партнёрству з ЗША, але мы павінны яшчэ больш умацоўваць нашу незалежнасць у пытаннях абароны і бяспекі. Будучыня Еўропы не павінна вызначацца ў Вашынгтоне або Маскве. З гэтай прычыны Макрон прапанаваў адкрыць стратэгічныя дэбаты пра абарону саюзнікаў Францыі на еўрапейскім кантыненце з дапамогай ядравага стрымлівання. У Крамлі прамову Макрона назвалі канфронтацыйнаю. Такое ощущение, что Франция действительно ищет продолжение войны. Продолжение войны. Более того, Франция готова уже использовать свои ядерные вооружения в деле безопасности и так далее. Это уже такая ядерная риторика, это такая претензия на ядерное лидерство. Між тым, дзяржаўны сакратар ЗША Маркаў Антоніоў Рубіоў назваў вайну Расіі з Украінай, цытата, «проксі-вайной Расіі з ЗША». У інтэрв'ю тэлеканалу Fox News амерыканскі чыноўнік з'явіўся з намаляваным на ілбе крыжам у гонар папяльцовай серады, пачатку Вялікага посту у каталікоў. Это словесная эквилибристика, которая, к сожалению, очень часто перекликается с тем, что говорят в Кремле. Но все-таки Украина все равно, какие страны Европы продолжают работу о том, чтобы пояснить и донести информацию о реальной сути дел и событий того, что тут происходит. Пакуль жа, як паведамляе выданне «Палітыка», чыноўнікі з адміністрацыі Дональда Трампа вядуць таемныя перамовы з апазіцыйнымі Владзіміру Зяленскаму палітыкамі Пятром Парашэнкам і Юліяй Цімашэнкай. А Расія ў той жа час прызначае новага амбасадара ў Вашынгтоне. Ім стаўся Александр Дарчыеў. Пасада была вакантнай амаль 5 месяцаў. Само назначение Дарчиева тоже является довольно знаковым, потому что все-таки он кадровый дипломат, а не бывший военный разведчик. И как это было чуть раньше с послом Соединенных Штатов, России в Соединенных Штатах. На наступным тыдні ў Францыі збяруцца кіраўнікі штабоў арміяў тых краінаў, якія будуць гатовыя забяспечыць кантроль за выкананнем умоваў меркаванага мірнага пагаднення адносна Украіны. Зрэшты, контуры такога пагаднення пакуль выглядаюць няяснымі. Ян Федаровіч, Белсат. І паводле апошніх паведамленняў, якія мы атрымліваем, што перамовы паміж Злучанымі Штатамі Амерыкі і Украіны па спыненню вайны пачнуцца ў аўторак у Саудаўскай Аравіі. Гэта ўжо бліжэйшы аўторак. Удзельнікі, гэта Рубіо, Віткоф і Волц, адправяцца так на сустрэчу з украінцамі, у прыватнасці са спадаром Ермаком. Такія навіны, далёка ад іх не адыходзім, бо як мае выглядаць будучая архітэктура пасляваеннай Еўропы і якое месца ў ёй будзе займаць Беларусь. Абмяркуем праз 15 хвілінаў з былым дыпламатам Паўлам Латушка. Не прапусціце. А тым часам Александр Лукашенко мае намер яшчэ больш паглыбляць вайсковую супрацу з Расіяй. Цягам года ў нашай краіне можа пачацца вытворчасць расійскіх беспілотнікаў. Прапанову пабудаваць такі завод у Беларусі сёння агучыў намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Расіі Максім Арэшкін. Расійскі чыноўнік зазначыў, што завод для вытворчасці БПЛА у Беларусі можа вырабляць да 100 000 адзінак тэхнікі на год. Працэс вытворчасці будзе грунтавацца на расійскіх тэхналогіях. Неабходнасць жа ўвядзення прадпрыемства ў нашай краіне Арэшнік абгрунтаваў эканамічнымі выгадамі для Беларусі і для суверэнітэту. Лукашенко ухваліў папярэдне ідэю пабудаваць завод. Готовы на то, чтобы построить завод, гарантируем, как договоримся, так будем и работать по прибыли. Спасибо большое.
Ноу-хау ад сілавікоў Лукашэнкі беларусам, якія стала жывуць за мяжою, прапаноўваюць падпісаць заяву, што яны не плануюць вяртацца на радзіму. За гэта, маўляў, спыняць крымінальную справу. Пра адпаведны ліст з МУС распавялі нашыя гледачы. Уладзіслаў Корсак працягне. Незвычайны ліст атрымала беларуска Аксана Б., якая жыве ў Польшы ўжо 14 гадоў. На адрас ейнай прапіскі ў Беларусі сілавікі даслалі бланк заявы з просьбай падпісаць яго і адправіць у следчы камітэт. Дзяўчыне фактычна прапанавалі паабяцаць, што яна не вернецца на радзіму. Ды не супраць спынення крымінальнай справы за крытыку прадстаўнікоў улады ў інтэрнэце. Згодна з лістом, спыніць крымінальную справу могуць у звязку з заканчэннем тэрміну прыцягнення да крымінальнай адказнасці. Такую опцыю сапраўды прадугледжвае дзейна крымінальна-працэсуальны кодекс, але толькі са згоды падазронага ці абвінавачанага. На мой взгляд, это в первую очередь больше бюрократические проволочки в плане того, что уже и сроки давности подходят, или же материал проверки, или же расследование уголовного дела зашло в тупик за отсутствием лица, и необходимо принимать уже по нему какое-либо решение. Аксана, аднак, дапамагаць сілавікам не захацела. У адказ адправіла ліст, у якім зазначыла, што справу яны могуць закрыць за адсутнасцю складу злачынства. Наконт таго, каб падпісваць паперу пра тое, што ты не вернешся дамоў, ясна, што гэтая папера не мае ніякай юрыдычнай сілы, нават калі яе і прапануюць падпісаць. А збольшага, калі глядзець з пункту гледжання праваабароны альбо там нашых грамадзянскіх правоў, то зразумела, што ніхто не можа абмежаваць нас у праве вяртацца ў нашу радзіму. На першы погляд, згаданая ініцыятыва ўступае ў супярэчнасць з дзейнасцю камісіі галоўнага пракурора краіны, прынцып працы якой прадэманстраваць раскаянне асобы за свае дзеянні. І не толькі. Всех, кто возвращается, чтобы они пожелают, рассказали правду, как они там живут за рубежом, какое отношение реально к белорусам. У канцы лютага швед акурат справаздачыўся пра вынікі дзейнасці камісіі для вяртання. Маўляў, за 2 гады працы разгледзелі 241 заявку, у Беларусь дазволілі вярнуцца 30 асобам, але прыехалі 20. Одно другому не противоречит, они занимаются разными вещами. То есть идет бюрократическая прокладка по расследованию или рассмотрению материала проверки, необходимо закрыть этот вопрос, и рядовой сотрудник закрывает этот вопрос. А швед со своей комиссией и со всеми там, ее участниками занимается совсем другими вещами, и это уже другая праволока бюрократической. Спрабаваць вярнуцца ў Беларусь, нават калі сілавікі паведамяць, што крымінальная справа супраць вас з той ці іншай прычыны спыненая, не варта, нагадваюць нашыя эксперты. Фактычна любое ўступленне ў такую координацию, не ведаю, супрацу з сілавымі структурамі ў дадзеным пытанні, яно адразу ставіць пытанне пра тое, што так значыцца признаешь свою вину, и что вы ты виноваты, и все-таки криминалка имела место реальное. Правда, стандартная минимум контакту з міліцыяй. Паколькі падпісанне гэтай паперкі ніяк не палепшыць стан чалавека, які ці якая з'ехалі, то є такі запит, і гэтую паперку можна ігнараваць. Цяпер мноства людзей на беларускай мяжы праходзяць праз правяранне спецслужбаў. Паводле праваабаронцаў вясны за першыя месяцы 2025 года па вяртанні ў краіну затрымалі дзясяткі чалавек. У лютым, напрыклад, толькі з аднаго рэйсавага аўтобуса знялі адразу 6 асобаў. Уладзіслаў Корсак, Белсат. А тым часам акруговы суд Варшавы сёння прыпыніў справу расійскага шпіёна Паўла Рубцова, які дзеяў у Польшчы пад імём Пабло Гансалес і, выдаючы сябе за журналіста, збіраў у тым ліку інфармацыю пра дзеячаў беларускай апазіцыі. Псеўдажурналіста Рубцова Гансалеса летась перадалі Расіяй у межах маштабнага абмену. Тым часам беларускія актывісты і незалежныя журналісты працягваюць сутыкацца са спробамі падазроных асобаў наладзіць з імі кантакт і выведаць адчувальную інфармацыю. Александр Баразенко працягне. Распавесці пра ўмовы вядзення бізнесу ў Еўропе. З такой просьбаю да беларускіх журналістаў і актывістаў за мяжою цягам апошніх дзён звяртаецца асоба, якая прадстаўляецца корэспандэнтам беларускага інфармацыйнага цэнтру ў Латвіі Кастусём. Адметна, што імя падпісанае праз О. Звярнуўся да вядомага журналіста, не буду называць яго імя, карацей, ён таксама
сказаў, што гэты Костусь ужо не першы раз піша камусьці, і хутчэй за ўсё гэта ці прапагандыст, ці нейкая агентура таксама. То я зразумеў, што ўжо далей няма сэнсу камунікаваць, і сёння ось зайшоў на аккаунт, он увогуле выдаліў всю перапіску. Беларускі інфармацыйны цэнтр у Латвіі сапраўды існуе. Што праўда, працуе ён не пры латышскім урадзе, як сцвярджае ў ліставанні Кастусь. Установа з 2013 года вяла дзейнасць пры беларускай амбасадзе і збірала вакол сябе ў асноўным прарасійскіх дзеячаў. У 2022 дырэктар цэнтру Уладзіслаў Рэдзькін у інтэрв'ю Белта выказваў захапленне выступам Лукашэнкі на ўсебеларускім народным сходзе. Прычыну цяперашняй цікаўнасці да беларускіх незалежных журналістаў і актывістаў корэспандэнт інфармацыйнага цэнтру Кастусь не ўдакладняе, ды адмаўляецца канкрэтней акрэсліць пытанне інтэрв'ю. Выдаванне сябе за журналіста – распаўсюджаны спосаб атрымання інфармацыі спецслужбамі і прапагандыстамі рэжымаў Лукашэнкі і Пуціна. На гэтых кадрах расійскі прэзідэнт сустракае групу суайчыннікаў, якія вярнуліся ў Расею ў межах маштабнага абмену з ЗША. Сярод вызваленых агент расійскай выведкі Павел Рубцоў, які дзеяў у Польшы пад выглядам іспанскага журналіста, маючы пашпарт на імя Пабло Гансалеса. Гансалеса Рубцова затрымалі ў Польшы ў лютым 2022 года, праз некалькі дзён пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну. Польскія спецслужбы высветлілі, што сваю супрацу з расійскай выведкай ён пачаў яшчэ ў 2016 годзе. Журналісты выдання газета «Выборча» атрымалі доступ да некаторых матэрыялаў справы псеўдажурналіста. Сярод ягоных дэпешаў у Маскву вынікі сачэння за прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сілаў у выгнанні з восені 2020 года. Быццам рыхтуючы інтэрв'ю, ён наведваў офісы беларускіх ініцыятываў, рабіў шмат фотаздымкаў, уваходзіў у давер да палітыкаў і актывістаў. Ну, мінімум, я памятаю 2 разы, ён прыходзіў на інтэрв'ю, даволі разгорнутае інтэрв'ю. Мы сядзелі фактычна на выцягнутую руку адзін перад адным і размаўлялі. У той момант, конечно, я не разумеў, што гэта чалавек, які займаецца шпіёнскай дзейнасцю на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза, але гэта былі даволі шмат пытанняў, удакладненняў. Маскуюцца пад незалежных журналістаў і працаўнікі дзяржаўных медыяў. Гэтак прапагандыстка Марыя Пятрашка ў свой час стварыла фэйкавы аккаунт і спрабавала атрымаць інфармацыю ад імя нашай калегі з рэдакцыі «Вот так» Паліны Шандрак. Выдавалі сябе за актывістаў і нават палітзняволеных Анастасія Бенедзісюк ды Ігар Тур з ОНТ. Вельмі часта такія звароты адбываюцца ў выглядзе не тэкставых нават паведамленняў, а тэлефонных званкоў, калі ў цябе яшчэ менш часу падумаць. Да такіх зваротаў проста трэба быць падрыхтаванымі. Як і тэлефонныя махляры, спецслужбы і прапагандысты разлічваюць заспець ахвяру знянацку. Таму найлепшая парада, каб устрымацца і не выдаць небяспечнай інфармацыі, даць сабе час. Перад тым, як адказваць на пытанні невядомай вам асобы, варта спраўдзіць, ці сапраўды гэты чалавек рэпрэзентуе медыа ці ініцыятыву, ад імя якой выступае. Александр Баразенко, Белсат. Адна з найбуйнейшых кітайскіх аўтамабільных кампаніяў «Джили» разам з BYD ссунула расійскую ўладу з першага месца паводле продажу аўтаў у нашай краіне. Сёлета ў лютым доля рэалізаваных легкавікоў айчыннай вытворчасці склала крыху больш за 48%. Гэта дазволіла аўтавытворцу вярнуць лідарства на аўтамабільным рынку. Попыт на «Джили» і BYD падтрымліваецца дзяржавай праз ільготныя крэдыты і фактычную адсутнасць канкурэнцыі з заходнімі брэндамі. Паводле беларускай аўтамабільнай асацыяцыі рынак дылерскіх продажаў новых легкавых аўтамабіляў па краіне ў лютым працягнуў свой рост, але агулам тэмпы запавольваюцца. На суседнім расійскім рынку у BYD сітуацыя таксама палепшылася. За 2 месяцы гэтага года беларускі брэнд паказаў найбольшы рост у 2,5 разы. 184 кропкі продажу жывых кветак да міжнароднага жаночага дня запрацавалі ў Менску. Усе кветкі беларускай гадоўлі. Сталічныя кошты на іх вагаюцца ад 2 да 5 рублёў. 8 сакавіка, як завяраюць прадаўцы, кошты не павінны змяніцца.
Каб забяспечыць попыт да 8 сакавіка, Менгарвыканкам выдаў 1199 дазволаў на гандаль жывымі кветкамі, у першую чаргу тюльпанамі. Іх продаж зарганізаваны на 184 пляцоўках у Менску. Паводле абноўленага заканадаўства прадпрыемствы і фізічныя асобы могуць прадаваць кветкі, вырашчаныя выключна ў Беларусі. Выращивая цветы, используются пестициды, гербициды, которые вредны тем людям, которые выращивают. Это вредно для земли и почвы. Выращивая цветы сейчас, к 8 марта, понятно, в условиях Беларуси нужно тратить много энергии, потому что нужно отапливать теплицу. І ўсё ж у параўнанні з завезенымі кветкамі айчынныя больш экалагічныя, бо змяншаюцца выкіды ад транспартавання і спажывання электраэнергіі для халадзільных камераў падчас дастаўкі. Але куды лепшую для наваколля і больш даўгавечнай, як падарунак, можа быць альтэрнатыва зрэзаным кветкам. Это могут быть цветы в горшочках, которые потом радуют людей, возможно, многие годы. Это могут быть будущие цветы, это могут быть семена, луковицы, клубни. Это тоже отличный подарок, который потом можно посадить. Але калі вы хочаце парадаваць блізкіх і каханых букетам, то Ірына Сухі раіць выбіраць кветкі, якія прадаюць на рынках бабулі. Найхутчэй яны іх вырасцілі самастойна на ўласным зямельным надзеле. На пачатку сакавіка гэты букет найбольш імаверна будуць складаць сухацветы. Аліна Скрабунова, Белсат. І гэта ўсё ў аб'ектыве. Калі вам бяспечна, вы яшчэ не паставілі лайк у нашай трансляцыі, заклікаю зрабіць гэта цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. А пакуль запрашаю на онлайн агляд найцікавейшых матэрыялаў нашай старонкі belsat.eu. Сілавікі зноў цікавяцца тымі, хто выехаў з краіны. Але гэтым разам яны прапаноўваюць падпісаць ліст з пацверджаннем, што вяртацца дадому мігранты не намераныя. Пра новаўвядзенне нашым калегам са старонкі belsat.eu паведаміла чытачка. Аксана Б. жыве ў Польшы 14 гадоў. На адрас сваёй прапіскі ў Беларусі дзяўчына атрымала незвычайны ліст ад сілавікоў. У дакуменце ёй прапануюць падпісаць адмову ад вяртання на радзіму і даць згоду на спыненне крымінальнай справы паводле артыкулу абраза прадстаўніка ўлады за заканчэнне тэрмінаў даўнасці. Наколькі такая ініцыятыва мае прававыя падставы, нашым калегам распавёў юрыст праваабарончага цэнтру «Вясна» Павел Сапелка. Указанні на гэта хутчэй за ўсё патрэбныя для абгрунтавання прыняцця рашэння па крымінальнай справе ў адсутнасць абвінавачанай, без уліку яе тлумачэнняў. А вось што на гэты конт мяркуе самая Аксана Б. Чытайце на belsat.eu. Студзень быў правальным для беларускай эканомікі, у прыватнасці для вонкавага гандлю. Паводле звестак Белстату, экспарт айчынных тавараў у параўнанні з першым месяцам летась абрынуўся на 11,5%. У той час імпарт, наадварот, падрос. У выніку краіна страціла больш за $500 мільярда. У тэме разбіраліся мае калегі з сайту. Найлепшай сітуацыя ў гандлі выглядае з краінамі СНД, асабліва з Расіяй. А вось продаж Украіны так званай далёкай дугі скараціўся больш, чым на 20%. Эканамісты папярэджваюць, што экспарт працягне падаць. У тым ліку на рынку асноўнага спажыўца Расіі. Праз намаганні тамтэйшага цэнтрабанку запаволіць інфляцыю. Гэта прывядзе да дэфіцыту валюты і змусіць улады Беларусі шукаць фінансавую дапамогу альбо абмяжоўваць імпарт. Падрабязней на нашай старонцы belsat.eu. 5 галасамі супраць 4 Верховны суд США адхіліў экстранную апеляцыю адміністрацыі Трампа на загад суддзі з акругі Колумбія Аміра Алі аб выплатах за працу, якая ўжо была зроблена ў справе замежнай дапамогі праз агенцтва міжнароднага развіцця. Тэму прааналізавалі мае калегі са старонкі belsat.eu. Пастанова суда не абавязвае Трампа аднавіць фінансаванне USAID, але стварае небяспечны для яго прэцэдэнт. Юрысты ўжо заяўляюць, што гэта можа прывесці да далейшага судовага перагляду паўнамоцтваў Белага дому і нават да канстытуцыйнага крызісу. Увагу выклікала і пазіцыя двух суддзяў, у тым ліку прызначанай самім Трампам Эймі Коуні Берет, якія пайшлі насуперак палітычным чаканням і падтрымалі пастанову супраць адміністрацыі. Падрабязнасці шукайце на сайце belsat.eu. Паводле штогадовага дакладу платформы бяспекі журналістаў, створанай Радай Еўропы, незалежныя карэспандэнты сутыкаюцца з палітычным ціскам, рэпрэсіямі, татальным сачэннем і нават пагрозамі жыццю.
Беларусь, Россия, Азербайджан, Турция – краіны, дзе дзесяткі журналістаў трапілі ў няволю праз сумленную працу. Цяпер жа, паводле дакладу платформы, з'явіліся новыя пагрозы свабодзе слова. Гэта дэзінфармацыя і фейкі, якія ствараюць пры дапамозе штучнага інтэлекту. І такім чынам намагаюцца дыскрэдытаваць журналістаў. Ці гатовыя ўрады еўрапейскіх краінаў бараніць свабоду слова? Падрабязнасці шукайце на старонцы belsat.eu. Стратегія Еўропы датычна Беларусі ў кантэксце змены пазіцыі ЗША што да канфлікту ва ўкраіне і мірных перамоваў. Ці пасля іх у нашай краіны ёсць шанец стаць больш бяспечнай для беларусаў унутры краіны, так і для суседзяў. Вынікі адмысловага саміту лідараў краінаў Еўразвязу неўзабаве ў нашай студыі абмяркуем з былым дыпламатам, а цяпер кіраўніком народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўлам Латушкам. Запрашаю. Лідары краінаў Еўразвязу сустрэліся ў Брусэлі. Пазачарговы саміт прысвечаны еўрапейскай абароне і ўкраіне. 27 краінаў аб'яднанай Еўропы мусяць ухваліць захады па павелічэнні выдаткаў на абарону і абмеркаваць, якім чынам ЕЗ можа паўплываць на будучы пасляваенны расклад сілаў. Што важна для нас, ці стане Беларусь у выніку больш бяспечнай. Неабходнасць новых дамоваў узнікла праз тое, што Злучаныя Штаты замарозілі вайсковую дапамогу для ўкраіны і прыпынілі абмен звесткамі выведкі. Паводле некаторых крыніцаў падчас сустрэчы пачнецца таксама праца над фармуляваннем канцэпцыі гарантыяў бяспекі для ўкраіны ад Еўразвязу пасля завяршэння баявых дзеянняў. Яшчэ адной тэмай абмеркавання мае быць пытанне аб прызначэнні спецыяльнага пасланніка Еўразвязу для мірных перамоваў. Пры гэтым і Масква, і Менск заявлялі, што не хацелі б бачыць за сталом перамоваў прадстаўнікоў аб'яднанай Еўропы. Ну а ў нас на відэасувязі знаходзіцца Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Вечар добры вам. Вечар. Так, спадар Павел, я пачытаў, што учора вы напярэдадні саміта заявілі пра тое, што паставілі такое пытанне перад удзельнікамі гэтага саміта. Ці будзе гэты выбар новай Еўропы заснаваны на каштоўнасцях, ці мы зноў сутыкнемся з падыходам business as usual. І вот з таго, што мы ведаем на дадзены момант, спадар Павел, як вы бачыце, Еўропа ідзе больш прагматычны рэалпалітык, ці сапраўды гатовая змагацца, у тым ліку і вайскова, за свае каштоўнасці? Ну, гэта хутчэй датычылася той стратэгіі, якую зараз рэалізуюць Злучаныя Штаты Амерыкі ў кантэксце падтрымкі ці не падтрымкі ўкраіны, ці прымушэння ўкраіны да перамоваў з Масквой. Калі мы кажам пра тое, што галоўным стала прыярытэтам дамовіцца аб міры, але неважна якім коштам, коштам Украіны, коштам каштоўнасцяў. Для нас таксама гэта з'яўляецца вельмі важным пытаннем, стратэгічна важным пытаннем. Таму падчас усіх сустрэч, якія я праводжу апошнім часам з еўрапейскімі палітыкамі. Сёння у меня была сустрэча з генеральным дырэктарам МЗС Ірландыі, быў саміт, сустрэча палітычных дырэктароў МЗС Еўрапейскага саюза ў Варшаве. Я даводзіў тэзіс, што калі вы кажаце пра стварэнне стратэгіі бяспекі для Еўропы, у гэтай стратэгіі бяспекі для Еўропы вельмі важна прадугледзець будучую дэмакратычную Беларусь і як дамагчыся гэтай мэты. Мы рэалісты разумеем, што магчыма гэта заўтра немагчыма зрабіць так вось ад-хок, каб прачнуліся і гэта атрымалася. Але калі не закладваць стратэгічныя накірункі і дзеянні, адпаведны рэсурс пад гэта, то мы ніколі не дасягнем гэтай мэты. І гэта выклік перадусім для нас, для беларусаў, але гэта выклік і для Еўропы. Мы кажам пра тое, што вельмі слушна сказаў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падчас Мюнхенскай канферэнцыі па пытаннях бяспекі. Калі ён сказаў, што мяжа бяспечная Еўропы павінна праходзіць па ўсходняй мяжы Беларусі. Ён пералічвае, зразумела, Балтыку, балтыйскія краіны, Фінляндыю, Украіну, але ён узгадвае Беларусь і ўсходнюю мяжу. Ёсць праблема, звязаная з наступствамі, якія сёння ўжо адчувае Еўропа. Гэта рызыкі, гэта ўжо выклікі, якія існуюць на тэрыторыі Еўропы ў сувязі з вайной, якую вядзе Расія пры падтрымцы рэжыму Лукашэнкі. Ёсць прычыны. Прычынай гэтых наступстваў з'яўляецца прарасійскі рэжым Лукашэнкі. І калі не ўздзейнічаць на гэты рэжым, калі не падтрымліваць беларускае грамадства,
антываенная, дэмакратычна ў большасці арыентаваная, праеўрапейская арыентаваная, пашыраць гэтыя настроі, то гэта, значыцца, можа прывесці да той сітуацыі, пра якой казаў, напрыклад, учора і прэзідэнт Францыі Макрон, што за некалькі гадоў сапраўды можа адбыцца вайна, і ў тым ліку з тэрыторыі Беларусі ў адносінах да Еўропы. Таму сёння давайце укладваць сродкі, рэсурсы, ідэалогію, падтрымку ў інфармацыю, незалежныя СМІ, у незалежных блогераў, у падтрымку альтэрнатыўных інстытутаў палітычных, у падтрымку грамадзянскіх ініцыятыў, не закрываць межы для беларусаў. Вельмі важна працаваць над асяроддзем прадэмакратычным, вольным асяроддзем унутры Беларусі. Бо тады беларусы будуць той часткай, калі хочаце, абароны Еўропы. Вось гэтае разуменне вельмі важна сёння, менавіта ў гэтыя дні для нас, для дэмакратычных інстытутаў, даносіць усім нашым еўрапейскім партнёрам. Спадар Павел, зараз мы вернемся да гэтага, якім чынам мы, беларусы, так можам уплываць так на гэтую сітуацыю, каб палепшыць перспектывы для нашай краіны ў будучыні, бо пакуль што тое, што даходзіць ад нас з Брусэля, гэта вот заява Туска, кіраўніка прэм'ера Польшчы пра тое, так што трэба павялічыць вайсковы кантынгент войска ў краін Еўразвязу і НАТО на польска-беларускай мяжы. Зараз я таксама папрашу калегаў выпусціць, мы запісалі каментар ад кіраўніка Літвы Гінтаса Наўседа датычна ядравага парасону, так, які таксама мае абараніць вось гэты ўсходні фланг. І зараз паслухаем тады гэтае выказванне і вы, калі ласка, пракаментуйце, што гэта значыць для нашай бяспекі. Калі ласка. Ядравы парасон можа быць вельмі сур'ёзным стрымальным фактарам для Расіі. Нам вельмі важна выкарыстаць і гэтую магчымасць для павышэння нашай агульнай бяспекі, асабліва на ўсходнім флангу, бо менавіта ён стварае для нас самыя моцныя пагрозы. Я выказваў гэтую ідэю і не раз сканцэнтравацца на ўсходнім флангу. Менавіта адтуль ажыццяўляюцца і гібрыдныя атакі і разнастайныя дыверсіі супраць крытычнай інфраструктуры, уключаючы нелегальную міграцыю. І вы ўсе ведаеце, што зусім не проста мець агульную мяжу з такімі агрэсіўнымі дзяржавамі, як Беларусь ці Расійская Федэрацыя. Так, такім чынам, ядравая зброя расійскага паходжання магчыма знаходзіцца, так, мы яшчэ не ведаем, у Беларусі, і магчыма, паводле гэтых рашэнняў саміта, таксама допуск, так, да гэтай зброі будуць мець краіны развязу, тым ліку суседзі нашай краіны, і пры гэтым яшчэ большы вайсковы кантынгент, так, і так, там, дзе ўжо равы і кракадзілаў толькі няма на мяжы польска-беларускай. Гэта ж большая эскалацыя, спадар Павел. Ну, давайте не здзіўляцца гэтай нарацыі, якую кажуць і прэзідэнт Літвы, і прэм'ер-міністр Польшчы. Што ж тут дзіўнага, калі Лукашенко стаў часткаю расійскай імперскай пагрозы у адносінах да Украіны і рэалізуе канкрэтныя дзеянні, каб правакаваць сітуацыю на межах Польшчы, Літвы, Латвіі, Еўрапейскага Саюза, калі ён прадставіў тэрыторыю Беларусі для агрэсіі супраць Украіны, чаму мы павінны здзіўляцца, што такія ацэнкі ідуць з Варшавы ці з Вільні? Тут нічога дзіўнага няма. Гэта рэальная сітуацыя. Пытанне ў тым, што менавіта Лукашенко давёў да гэтай сітуацыі, і ён фактычна стварыў гэтую падставу так ацэньваць Беларусь. Я магу паказаць гэты апошні цвік, які забіў Лукашенко у фактычна наш суверэнітэт і незалежнасць. Гэта так званая дамова паміж Расійскай Федэрацыяй і Рэспублікай Беларусь аб гарантыях бяспецы ў рамках саюзнай дзяржавы. І там ёсць таксама артыкул 5, як артыкул 5 в статуце НАТО, які прадугледжвае магчымасць разгортвання расійскіх войскаў і расійскіх ваенных аб'ектаў на тэрыторыі Беларусі практычна без абмежаванняў. Тут нават не кажацца, што, як у двухбаковых дамовах, што Беларусь, напрыклад, можа ў Смаленскай вобласці разгарнуць свае ваенныя аб'екты ці войскі. Тут кажацца ў аднабаковым парадку. Толькі Расійская Федэрацыя можа гэта зрабіць. Таму на гэта рэагуюць нашы заходнія суседзі. Што мы павінны прапанаваць еўрапейцам у гэтым кантэксце? І я паўтараюся яшчэ. Трэба адрозніваць беларускае грамадства ад расійскага грамадства. Расійскае грамадства праваеннае, беларускае грамадства антываеннае. Беларускае грамадства не хоча дыктатару Лукашэнкі, на жаль, не мае зараз інструментаў, каб яго скінуць, а ў Расіі большасць падтрымлівае Пуціна. Так вось, нам важна сёння захаваць прадэмакратычныя, прадзяржаўныя настроі у беларусаў унутры краіны. І тут трэба
крэатыўныя інструменты, але і класічныя інструменты, такія як інфармацыя. Я вельмі часта кажу сваім партнёрам по еўрапейскаму звязу: добра, купіце нам F-35. Сёння я сказаў ірландскаму суразмоўцу, казаў гэта і палякам, все здзіўлена на мяне глядзяць, шведскаму амбасадару: што вы прапаноўваеце? Я кажу: ну зразумела, вы не купіце беларускім дэмакратычным сілам F-35. Гэта жарт. Але выдаткоўвайце гэтыя сродкі на падтрымку незалежных СМІ, блогераў, на адукацыйныя праграмы, на падтрымку нацыянальнай культуры, на тое, каб не закрываць мяжу для грамадзян Беларусі, каб забяспечваць камунікацыю. Бо абараніць незалежнасць зможа толькі беларускі народ. Калі мы згубім беларускі народ у гэтай прапагандысцкай вайне Расіі і прарасійскага рэжыму Лукашэнкі, ну тады мы можам страціць і нашу дзяржаву у выніку. Ну вось вы працытавалі гэтую дамову аб вайсковых гарантыяў Расіі для Беларусі, а сёння ж таксама кіраўніку краіны Александру Лукашэнку запрапанавалі пабудаваць сумесна з Расіяй завод аб вытворчасці беспілотнікаў. Ну і пакуль выглядае сітуацыя такім чынам, што Еўропа не можа выпрацаваць гэтага стаўлення да Беларусі, да праблематыкі Беларусі, цяжка гэта зрабіць нават для Украіны. А Расія тым часам памячае максімальна эту сваю тэрыторыю Беларусь. Спачатку гэта дамова, цяпер там будуць уже і сумесныя прадпрыемствы вайсковыя. І з кожным такім крокам это ж будзе нашмат цяжэй пасля адрываць нашу краіну ад Расіі. Ці гэта бачыць у Еўропе? І ці нагу гэта бачыць праблемай, скажам так, у Еўропе, ці Украіна проста все затмевае? Не пагажуся з вами, што Еўропа не мае стаўлення да таго, што адбываецца ў Беларусі. Мы маем вельмі моцную, адназначную пазіцыю Еўрапейскага Саюза ў падтрыманні дэмакратычных зменаў у нашай краіне. У тым ліку ў сувязі з спыненнем фінансавай падтрымкі дэмакратычнаму руху Беларусі з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, Еўропа вельмі актыўна ўключылася ў абмеркаванне магчымасці падтрымання грамадзянскіх ініцыятываў, праваабарончых арганізацый, незалежных СМІ і блогераў. І гэта вельмі важна. Важна, што, конечно, будзе ў выніку. Бо сёння, прабачце, Еўропа не можа выкарыстаць вайсковыя інструменты. Якім чынам яна можа адрэагаваць? Што? Накіраваць армію, польскае войска ці літвоўскае войска ў Беларусь змясціць рэжым Лукашэнкі? Давайте будзем рэалістамі. Яны не плануюць і не будуць гэтага рабіць. Гэта расказвае лукашэнкаўская прапаганда. І з гэтага трэба менавіта і зыходзіць. Калі мы кажам пра дроны, якія плануе вытворчасць арганізаваць Лукашенко разам з рускімі, то гэта таксама пытанне да нас, да беларусаў. Бо зараз Еўрапейскі Саюз увогуле змяніў падыход да санкцый у адносінах да вайскова-прамысловага комплекса ў Беларусі. Апошнім рашэннем у 16-м санкцыйным пакеце прадугледжаны падставы для ўвядзення санкцый у адносінах да ўсяго беларускага вайскова-прамысловага комплекса, уже незалежна ад сувязі з вайной з Расійскай Федэрацыяй. Так вось, калі мы працуем на вайну унутры Беларусі, тады мы не здзіўляемся, чаму санкцыі ўводзяцца. Калі будзе створана вытворчасць дронаў, і гэта адназначна кажа намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Расіі, што гэта будуць дроны накіраваны нібы на бяспеку, а гэта будуць ударныя дроны, то гэта становіцца таксама мішэнню для патэнцыйных удараў для Украіны. Я не хацеў бы ніколі, каб да гэтага дайшло, але кожны з беларусаў павінен разумець, што гэтая палітыка Лукашэнкі, ядерная зброя, пабудова дронных прадпрыемстваў на тэрыторыі Беларусі, гэта стварэнне дадатковых мішэняў па нашых гарадах. І Лукашенко нясе за гэту персанальную адказнасць. Зразумела, калі ў кагосьці ёсць выбар не падпісваць кантракты на працу ў такіх прадпрыемстваў, то не падпісвайце. Гэта важна таксама займаць, кожны можа займаць гэтую пазіцыю. Але не чакаць, што танкі «Леапард» прыйдуць у Беларусь і выкінуць Лукашенко з палаца. Гэтага не будзе. Гэта ніколі не было і не будзе стратэгіі НАТО ці Еўрапейскага Саюза. Так, дзеля справядлівасці рэгулярна прыходзяць паведамленні, што з таго ці іншага вайсковага прадпрыемства ці прадпрыемства, которое працуе на расійскую абаронку, рэпрэсуюцца работнікі, якія, магчыма, дзеляцца, ці то дзеляцца нейкай інфармацыяй, ці то нейкае сваё стаўленне да гэтага выказваюць. Спадар Павел, вось вы кажаце, што Еўразвяз, і сёння все кажуць пра Еўразвяз, што ён скажа ў адказ на тое, што робяць Злучаныя Штаты, перамаўляецца з Масквой. Еўразвяз размаўляе з беларускім грамадствам, размаўляе з вамі, з дэмакратамі, з медыйшчыкамі, каб больш медаў, блогераў іх і так далей. Але не размаўляе з кіраўніцтвам краіны, з Беларусю. То бок зменаў праз гэта не адбываецца. А Злучаныя Штаты размаўляюць.
і маюць пэўны вынік, там 3 закладнікаў палітвязняў вывезлі так у выніку гэтых таемных перамоваў прадстаўніка Дзярждэпа. Тут Злучаныя Штаты, палітыка Злучаных Штатаў і датычна Лукашенка, і палітыка еўразвяза, яна ўжо цяпер дакладна адрозная. Ці вы назіраеце вот за гэтым вашынгтонскім трэкам, да, вашынгтонскай лініяй перамоўнай, тут уже чуткі пра тое, што вось санкцыі здымаем в абмен так на і выпускаем палітвязню, пра Беларусь калій, так, магчымае супрацоўніцтва. Ці можа все-таки варта ў розныя кошыкі класці яйка беларускім дэмакратам, а не спадзявацца толькі на Еўропу, але таксама можа і з Трампам штосьці атрымаецца дамовіцца. Ну, па-першае, гэты же дыалог ідзе, і Сміт прыехаў у Мінск, і адбылося вызваленне менавіта таму, што ёсць моцны ціск на рэжым Лукашенко. Давайте не ствараць тут нейкіх ілюзорных гісторый, што Лукашенко вырашыў быць такім добренькім і вызваліць людзей, таму што яму так захацелася. Ён жа сустрэўся і папрасіў, наколькі я ведаю гэтую сустрэчу з амерыканскімі прадстаўнікамі, менавіта ён, таму што на яго вельмі моцны ціск санкцыйны, у тым ліку з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, на калійны ўднаенні, на пастаўку, на фінансавыя інструменты, аплаты гандлёвых аперацый. Мы бачым, што паменшыўся экспорт беларускі за студзень на 11,5%, у прамысловасці мінус 15%. Але з іншага боку, давайте будзем рэалістамі. Ці мы сёння сапраўды верым у тое, што Лукашенко можа адысці, адпаўсці, як заўгодна можете прыводзіць тэрміналогію, ад Расійскай Федэрацыі? Я не веру ў гэта, нават не на 1%. Бо Лукашенко падпісвае вось менавіта такія дамовы, якія яго ўжо ланцугамі прыкоўваюць к Крамлю, прыкоўваюць, і гэта вынік яго палітыкі. Бо ён у 2020 годзе замест таго, каб падзяліцца ўладай з беларускім народам, нават спрабуючы захаваць сваю ўладу, якую ён там мае, ці ў частцы мог бы мець, ён вырашыў падзяліцца з Расійскай Федэрацыяй. Менавіта ён прыняў рашэнне ў 2022 годзе прадставіць тэрыторыю Беларусі для агрэсіі. І ў сувязі з гэтым ён працягвае рэпрэсію Беларусі. І ў выніку гэтага ёсць рэакцыя Захада. Лукашенко дакладна ведае, як змяніць палітыку Еўропы у адносінах да яго. А мы нібы пытаемся пераканаць саміх сябе, дэмакратычныя інстытуты, дэмакратычныя сілы, каб мы пайшлі пераконваць Лукашенку змяніць яго ж палітыку. Калі ён хоча мець незалежную Беларусь, калі ён хоча быць незалежным у знешняй вайсковай палітыцы. Па-першае, ён не падпісвае такіх дамоў, ён спыняе рэпрэсіі, ён вызваляе палітзняволеных, і яму тады адчыняюцца дзверы ў Еўропу. Ну ён жа гэтага не робіць. Давайте спытаемся, чаму ён гэтага не робіць. Бо ён ментальна прарасійскі чалавек, ён ментальны саюзнік Расійскай Федэрацыі. Гэта той чалавек, для якога ўлада з'яўляецца галоўным. Нават адміністраванне Беларусю для яго дастаткова. Ён згубіў інструменты незалежнасці ў знешняй палітыкі, у вайсковай палітыцы. Ён нават ад гэта адмаўляецца. Але адміністратарам яго задавальняе быць да апошніх дзён свайго жыцця. Таму інвеставаць трэба ў беларускае грамадства, а не ў кантакты з Лукашэнкам. Гэтая тактыка ні да чога не прывядзе, бо ён атрымае з Крамля па руках у той момант, калі ён перакрочыць хоць нейкую чырвоную лінію. А вызваляць палітзняволеных ён будзе, калі будзе моцны ціск. І калі адбудзецца вызваленне за адмену ці прыпыненне амерыканскіх санкцый, то менавіта таму, што ёсць санкцыі, на якія мы працуем, на якія мы пераконваем партнёраў, цісніце на яго больш, каб яму забалела так моцна, што ён быў вымушаны гэта зрабіць. А проста так з раніцы стаць добренькім дзедушкам не атрымаецца. Ён не такі чалавек. Дзякуй вялікі за размову. Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення, быў з намі на відэасувязі. Цікавая інфармацыя пра тое, што нібыта Александр Лукашенко быў ініцыятарам гэтай сустрэчы з прадстаўніком Дзярждэпа Смітам. Будзем сачыць за развіццём падзеяў. Ну і, як мы ведаем, што Расія хоча пабудаваць у Беларусі завод па вытворчасці беспілотнікаў магутнасці да 100 000 адзінак за год. Пра гэта заявіў сёння намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Расіі Максім Арэшкін на выставе дронаў у Менску, якую наведаў Лукашенко. Завод плануецца пабудаваць на працягу года.
Днями Лукашенко Завод, ратификовал. находящийся в Беларуси, полностью локализованный, с перенесением всех технологических компетенций сюда, одновременно работающий на единой технологической платформе с заводами в России, в других странах, это не только про Россию мы здесь говорим, обеспечивает единую технологическую платформу, которая выпускает большое количество беспилотников и тем самым делает это производство, дальнейшую разработку, выработку новых моделей более эффективным и тем самым дает больше экономический эффект. И вот сейчас такое базовое предложение – это строительство в течение 1 года такого завода, который может выпускать до 100 тысяч единиц ежегодно. Днями Лукашенко ратифікаваў дамову, про якую мы только что казалі, про гарантыі бяспекі ў межах саюзнай дзяржавы. Гэты документ открывае магчымасць для размяшчэння на тэрыторыі Беларусі расійскіх вайсковых базаў, ядравай зброі і ракетных комплексаў «Арэшнік». Дамова прадугледжвае ўзаемнае падтрыманне не толькі ў выпадку агрэсіі супраць саюзнай дзяржавы, але і пры, цытата, мэтанакіраваным стварэнні пагрозы суверэнітэту. У верасні на тэрыторыі Беларусі запланаванае сумеснае з Расіяй маштабнае вайсковае вучэнне. З намі на відэасувязі знаходзіцца Андрэй Кушняроў, наўпрост з фронта ва ўкраіне, вайсковы эксперт-практык, атрымліваецца, ці інакш жаўнер батальёна Вовкі да Вінчі. Вечар добры, спадар Андрэй. Ці вы нас чуеце? Доброго вечера. Чуеце? Так, слышу вас хорошо. Так, ну, пакуль да нашых дронаў, так, пра якія гаворка, не магу не задаць пытання пра тое, што думаюць вашыя калегі, вы, датычна вось падзей вакол перамоваў, любой цаной спыніць агонь, ці вы гатовыя далей ваяваць, каб дамагацца для Украіны і рэгіёна, у тым ліку Беларусі, больш выгоднага міра, якія настроі? Для нас нет вариантов какого-то мирного соглашения без победы. Тобто нам не нужен мир как таковой, потому что недавно справедливо заметил, если не ошибаюсь, Ландсбергис, что Литва, Латвия, Эстония были в состоянии долгого мира, но находясь фактически под оккупацией Советского Союза. То есть нам такая история неинтересна. Мы воюем за победу, в первую очередь, и мир, ну, единственный мир, который возможен, это мир на тех условиях, на которых выгодно Украине. Для этого нужна победа на поле боя. Ну і да нашай навіны, уласна, заява аб паўстанні ў Беларусі, магчымага паўстання, пакуль што яшчэ рашэння мы не ведаем, ці прынята канкрэтна, расійскага завода беспілотнікаў. Украіна на дадзены момант адзін з сусветных лідараў па вытворчасці такіх сістэмаў. Як вы ацэньваеце для беларусаў такія рызыкі і магчымыя выгоды, так? Бо ну, гэта магчыма ж павялічыць нашу абаронназдольнасць. Смотрите, в текущей ситуации строительство этого завода, ну, во-первых, о чем что стоит сказать, там будут производиться не только военные беспилотники, в первую очередь официально заявлено, да, это о мирных целях данного завода, о том, что будут производиться беспилотники там аграрные и так далее, и так далее. Мы понимаем, что в текущих условиях, конечно же, будет производиться большое количество военных беспилотников, при всем при этом, да, это рабочие места там, для Беларуси, это инвестиции в экономику, спора здесь, наверное, быть не может особого, при всем при этом также и риск того, что, ну, банально мы туда, я имею в виду, ЗСУ рано или поздно каким-то образом ударим. То есть рабочие на этом заводе тоже должны понимать, что, ну, они находятся в зоне риска, если они производят беспилотники для атаки по территории Украины, для этого есть у Украины тогда будет, соответственно, как бы все основания, чтобы по этому заводу нанести удар. Территория Беларуси не такая большая, в принципе, находится она очень близко. Вот это не какое-то там Зауралье. То есть мы вполне можем туда ударить, если это будет в наших интересах. Соответственно, опасность есть. Плюс мы видим постепенное поглощение белорусской военки российской военки. Это и ВПК переходит постепенно на все большее и большее сотрудничество с Российской Федерацией. И в целом армия как бы все больше и больше углубляет свое сотрудничество с россиянами. Для Беларуси это плохо. Так, ну і для бяспекі беларусаў перадусім, так, бо сітуацыя эскаліруецца. Спадару Андрэй, наколькі вы бачыце, вось, бо акурат паўгадзіны на нашым канале я чуў таксама меркаванне украінскага эксперта, асноўнага палкоўніка украінскіх войскаў пра тое, што ну,
расійскія войскі, беларускія войскі на загад з Крамля дакладна выканаюць загад, які б ён не быў, так, ці то это будзе нешта звязана з беспілотнікамі, ці то гэта нешта будзе звязана з правакацыямі, так, бо чакаюцца вайсковыя вучэнні у Беларусі ўжо ў гэтым годзе буйныя разам з Расіяй. Як вы ацэньваеце, як ацэньваюць реально, вось, скажем так, на земле вайскоўцы потенциал белорусской армии в контексте вот подключения до учения до российской политики, ну, пакуль что вот этой агрессивной политики, пакуль что то, что мы бачим з розных крыніцаў и опытанняў и так далее, ну, белорусское войско не збираецца никуда ісці. Белорусские военные, как и военные любой другой страны, в общем-то, выполнят приказ не из Кремля, а выполнят приказ из Минска. Тут сомневаться не приходится. Даже мы можем посмотреть по оккупированным территориям после 22 года украинским. Россияне проводят там насильственную мобилизацию, ну, любая мобилизация насильственная. Вот, россияне проводят там мобилизацию, и украинцы, которые до этого занимали такую антироссийскую позицию, в целом можно заставить человека воевать, несмотря на его убеждения. Соответственно, в Беларуси такой проблемы тоже не возникнет, если будет необходимо Минску, то белорусские военные будут воевать против Украины, против Польши, против кого угодно. Другой вопрос в потенциале белорусской армии. Он значительно увеличился после 22 года, но при всем при этом недостаточно для того, чтобы по-серьезному вступить в войну, где Россия еще не выигрывает. Вот в случае, если Украина будет проигрывать, в случае, если это будет серьезный риск такого крупного поражения, тогда вполне возможно можно рассматривать сценарий, когда и белорусские войска подключатся. Если же Украина будет выигрывать, соответственно, никаких вариантов того, что... Ну, скажем так, очень малая вероятность того, что Лукашенко будет почему-то рисковать своей шкурой ради того, чтобы спасать россиян. Ну, как бы здесь нет. Скорее всего, он прибегнет к классическим для него маневрам двух стульев, я же всегда там с вами был по-хорошему и так далее, и так далее. Мы это все уже много раз слышали, даже во время последних 3 лет постоянные метания в зависимости от реальной ситуации на фронте. То же самое мы будем видеть в дальнейшем. Опять-таки, в ближайшее время заигрывания Лукашенко с Россией все больше и больше будут обусловлены, ну, собственно говоря, позицией США. Если он будет чувствовать, что поддержка США, она как бы от Украины все дальше и дальше уходит в сторону поддержки России, соответственно, мы будем иметь и Лукашенко очень пророссийского. Андрей, если ситуация на фронте будет на... Нет, закончите, коли ласка, так, але так, хутка. Да, все зависит от ситуации на фронте. Будем выигрывать, Лукашенко будет от России отползать. Будем проигрывать, будет, наоборот, подминаться под Россию. Спадару Андрей, апошняе пытанне, мало часу. Толькі што паведамленне прыйшло. Перамовы паміж ЗША і Украінай адбудуцца ў Саудаўскай Аравіі ў бліжэйшы аўторак на тэму спынення вайны. Вы, напрыклад, трапляеце ў гэтую дэлегацыю з украінскага боку. Што б вы, якую стратэгію, якое спыненне вайны, які мір прапанавалі б, калі б ён бы таксама улічваў бы і інтарэсы Беларусі, а дакладней беларусаў? В интересах белорусов это, конечно, попытка все-таки оторвать Беларусь от Российской Федерации. Понятно, что ни про какие там вступления в ЕС и так далее речи не идет. Речь идет хотя бы о нейтральном статусе. В этом случае было бы идеально. Опять-таки, это возможность выхода из АДКБ, это возможность наращивать торговлю с европейскими странами, а не с Россией, как это все происходит на данный момент. То есть это попытка оторвать, разделяя властвуй, да, то есть надо разделять союзников, текущих союзников один от другого. Соответственно, любое укрепление связи с Западом и ослабление связи с Востоком идет на пользу, соответственно, Беларуси. Также можно рассматривать там ситуацию с Китаем как с третьей силой, которая в Беларуси заинтересована и которая довольно много денег вкладывает в ту же самую Беларусь. Дзякуй вялікі за размову. Андрей Кушняроў, Вовкі да Вінчы батальён і вайсковы эксперт, наш беларус на лініі фронта. Цяпер мы абмяркоўвалі так і завод беспілотнікаў у нашай краіне і агулам бяспеку, перспектывы нашай краіне на бліжэйшых мірных перамоваў, якія, вось як паведамленне апошняе мы атрымліваем, адбудуцца ўжо ў Саудаўскай Аравіі ў бліжэйшы аўторак. Шаноўнае гаспадарства, калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк нашай трансляцыі, заклікаю зрабіць гэта цяпер.
Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах, а пакуль запрашаю на онлайн агляд найцікавейшых матэрыялаў сацыяльных сетак Белсату. Атамная энергія даволі танная ў сабекошце, але з запускам АЭС у Астраўцы рахункі беларусаў за электрычнасць не зменшыліся. Чаму, тлумачаць нашыя калегі з соцсетак. Па-першае, сама пабудова станцыі каштавала Беларусі больш за 5 мільярдаў долараў. Гэта крэдыт, які наша краіна мусіць выплачваць Расіяй цягам доўгіх гадоў. Але гэта, вядома, не ўсе сродкі выдаткаваныя на АЭС. Каб прымаць энергію ад такой станцыі, прыйшлося мадэрнізаваць усю энергасістэму Беларусі, ад лінію перадачы да складаных прыладаў кіравання і засцярогі. Вось толькі галоўная праблема не ў яе высокім кошце, і нават не ў тым, што яе будавалі ў спешцы, а гэта павышае рызыку аварыі і катастрофы ўзроўню другога Чарнобылю. Галоўная праблема ў яе энергаэфектыўнасці. Беларуская энергасістэма – гэта адзіная сетка ўсіх электрастанцыяў, заводаў і дамоў, злучаная паміж сабой. Колькі энергіі выпрацоўваецца, столькі і спажываецца. Да пабудовы АЭС Беларусь цалкам пакрывала расходы энергіі за кошт істых станцыяў. Два блокі АЭС разам выпрацоўваюць каля чвэрці ўсёй магутнасці нашай энергасістэмы. Гэта шмат. І пакуль не вельмі зразумела, што з такой энергіяй рабіць. Можна было б прадаваць лішкі нашым суседзям, але яны адмовіліся іх купляць. Таму застаюцца толькі два варыянты. Павышаць расходы электраэнергіі ці памяншаць выпрацоўванне ад іншых станцыяў. І што першы, што другі варыянт не даюць на павышэнне энергаэфектыўнасці. Магутнасць нашай энергасістэмы аптымальная, а закрываць іншыя станцыі мы не можам. Бо яны ў большасці выпрацоўваюць не толькі электрычную, але і цеплавую энергію. Сёння разам з Астравецкай АЭС Беларусь выпрацоўвае больш энергіі, чым можа спажыць. Суседзі гэтай энергіі не купляюць, і гэта вымушае нас ісці на неэфектыўнае выкарыстоўванне яе лішкаў. Выглядае як мыш, але мае ў сабе гены маманта. Навукоўцы ўкаранілі ў ДНК лабараторных мышэй гены дагістарычных жывёлаў. Што з гэтага атрымалася? Глядзіце на відэа, апублікаваныя ў нашых соцсетках. Новае выданне праграмы «Мова на нова» апублікаванае на YouTube-канале Белсат Лайв. Гэтым разам госцяй Віктара Шукіловіча стала паліталагіня і медыаэкспертка Вераніка Лапуцька. Суразмоўцы не толькі абмеркавалі моўныя ды кулінарныя запазычанасці з габрэйскай культуры, але і пагаварылі пра ролю сучасных тэхналогіяў у развіцці беларускай мовы. Якія працэсы, звязаныя з беларускай мовай, агулам з беларушчынай, вы заўважаеце цяпер вакол сябе, магчыма, у медыях ці ў інтэрнэце, у сацыяльных сетках? Я могу сказаць, што на беларускую мову добра ўплывае развіццё тэхналогій сучасных і інтэрнэту. Зараз мы бачым багата блогераў на беларускай мове размаўляюць, і вельмі багата тэкстаў. Не было так, калі, напрыклад, я вучылася ў школе, што былі толькі кніжкі, толькі нейкія друкаваныя крыніцы. Зараз, в прынцыпе, кожны чалавек можа знайсці тэксты і літаратуру нават на беларускай мове, спагад беларускамоўнай музыкі. І гэта, конечно, вялікі плюс для тых, хто хоча вывучаць мову, хто хоча ось так паглыбіцца ў яе. У Беларусі налічваецца каля 700 мядзведзяў. Праз анамальную цёплую зіму некаторыя з іх ужо выйшлі са спячкі, і іх можна пабачыць у пошуках корму. А на відэа, што апублікавалі нашыя калегі з Інстаграму, мядзведзь паспрабаваў адпачыць у гамаку. Паглядзіце, што з гэтага выйшла. На гэтым у нас усё. Калі вам бяспечна, калі ласка, падтрымайце нас лайкам ці каментаром. Я ж зычу спадарству ўдалага вечара і беражыце сябе.